Вітанкі, гэта Яна Хімічыла. У гэтым відэа мы працягнем размаўляць пра ўвільгатненне скуры. У мінулым відэа я расказала, як працуе ўвільгатненне ў скуры само сабой, без усялякіх сродкаў, а ў гэтым відэа я раскажу, як працуюць ўвільгатняльныя сродкі. А дакладней, з чаго яны складаюцца, з якіх тыпаў хімічных рэчываў і як яны працуюць. Пагналі! Гей, не спяшайцеся выключаць, калі вы не аматар касметычнай тэмы і індустрыі прыгажосці. Ведаць, як захаваць сваю скуру здаровай ад сухасці на марозе, не пашкодзіць нават самаму брутальнаму юю. Дадайце сюды яшчэ спадарожнікаў сучаснага чалавека. Пералёты, офіс з кандыцыянерамі, мыццё скуры некалькі разоў на дзень. І стане зразумела, што сродак для ўвільгатнення патрэбен ледзь не кожнаму. А калі ваша унутраная прынцэса недзе ў глыбіні гіпоталамуса мае намер як мага даўжэй захаваць скуру маладой і не моршчанай, тады гэтае відэа крок нумер 1 у накірунку да таго жадання. Бо аснова дагляду за скурай здаровае ўвільгатненне. Апроч нейкіх дамаробных і саматужных сродкаў, які ніхто не кантралюе, акрамя самого вырабніка, на этыкетцы любога прадукта інгрэдыенты заўсёды пералічаны ў парадку перавагі. То бок, спачатку інгрэдыенты, якія выкарыстоўваліся ў найбольшай колькасці, а потым інгрэдыенты ў меншай колькасці. Ад высокай канцэнтрацыі інгрэдыента да самай нізкай. Як правіла, пры прыняцці рашэння аб тым, ці падыдзе базавы ўвільгатняльны крэм вашаму тыпу скуры, вам не патрэбна чытаць склад далей за прыблізна першыя 6 інгрэдыентаў. Гэта таму, што, строга кажучы, ўвільгатняльныя кампаненты мусяць складаць большую частку прадукта, яго базу. Зусім іншая гісторыя пачынаецца, калі вы разглядаеце склад сродка для нейкай праблемы. Напрыклад, супраць пігментацыі, старэння, акне. У гэтым выпадку вядучую ролю адыгрываюць актыўныя кампаненты, якія мусяць глыбока пранікаць у скуру для развязку той самай праблемы. А гэта спалучаецца з рызыкай раздражнення скуры. І такія кампаненты дадаюцца ў невялічкіх канцэнтрацыях. А таму у такога сродка глядзець трэба на ўвесь склад, і на базу, і на актыўныя кампаненты ў ёй. Не гледзячы на разнастайнасць ўвільгатняльных сродкаў, асноўных тыпаў рэчываў, з якіх складаюцца ўвільгатняльнікі, усяго 3, разгледзім, як кожны з іх працуе. Першы – аклюзіўныя рэчывы, аклюзівы. Яны ствараюць бар'ер, які ловіць малекул вады, гатовыя выпарацца з эпідэрмісу. Як целафановым пакетам ловіць. Менавіта аклюзівы паніжаюць трансэпідэрмальныя страты вільгаці. Як жа ствараецца такі бар'ер, які не дазваляе вадзе перахадзіць у вонкавае асяроддзе? Структура яго гідрафобная, то бок такая, якая не змешваецца з вадой праз розніцу ў палярнасці. Падрабязней пра палярнасць расказвала ў відэа пра эмульгатар. Гэтыя аклюзіўныя рэчывы ствараюць на паверхні плёнку не толькі, каб запаволіць трансэпідэрмальныя страты вільгаці, а таксама, каб даць скуры аднавіцца самастойна пад той самай плёнкай і абараніць скуру ад знешняга асяроддзя, якое, верагодна, і прывяло да пашкоджвання скуры і павышэння страты вады. Тут трэба азначыць агулам. Трансэпідэрмальныя страты вады – гэта абсалютна нармальны працэс. Ён не можа быць спынены. Але ён можа адбывацца вельмі хутка. Калі, напрыклад, абарончы скурны бар'ер пашкоджаны звонку, гэта можа здарыцца праз залішняе механічнае ўздзеянне, кшталту механічных скрабаў, жорсткага валакна ручніка, сурвэтак, або дзякуючы хімічным эксфаліантам, або марозу, спёкі, або проста скура сухая па свайму тыпу. Пад пашкоджаннем скурнага бар'еру маецца на ўвазе, што карніацыты з стратам корніума не ляжаць ранюткім слоем, а адарваныя, выкінуты да чорта, ці пакутуюць пашкоджаны сцэпны матэрыял, цэмент паміж гэтымі лустачкамі карніацытаў. Гэта агаляе ніжэйшы пад стратам корніумам слой эпідэрмісу. Памятайма, што гэтае пашкоджанне не тое, што раны, бо у эпідэрмісе няма ні нервовых канчаткаў, ні крывяносных сасудаў. Яны маюць даволі шчыльную кансістэнцыю і лічацца цяжкімі. Яны складаюцца з малекул з доўгімі непалярнымі ланцужкамі атамаў вуглероду. Да аклюзіўных рэчываў адносяцца петралатум, вазелін, масла шы, какосовый олей, парафін, пчаліны воск,
масло какави, мінеральний олій, ланолін, діметикони і інші силікони. Заховаю спіс у описанні для відео, для довідки. Коли вам цікаві подробязності про кожний складник, дайте знати в коментарях. Тут же означу, что окклюзивные речевы не заминают скоро дыхать. Скоро не дыхає. Дихаємо ми тільки праз легкі. Кислород, як і інші нутрієнти, трапляє у дерміс праз кров у капілярах. Тобто знутри організму, а не звонку. Тим не менш, буває таке, що щільність окклюзивного гастротка доволі висока, і яно, змішавшися з натуральним скурним тлушчем, створює добрий осередок для бактерій і таким чином провокує запаляльні елементи на скурі. Тобто це зовсім не від того, що скура здихається. Больш за тое, сучасныя крэмы не складаюцца з адных аклюзіваў. Яны ідуць у камбінацыі з іншымі тыпамі увільгатняльных рэчываў. Калі аб тое ідзе, пераходзім да іх. Другая катэгорыя рэчываў, якія вы знойдзеце на этыкетках увільгатняльных сродкаў. Эмаленты. У адрозненні ад аклюзіваў, якія ляжаць на паверхні скуры плёнкай, эмаленты як бы пранікаюць у стратум корню, выраўноўваюць паверхню яго. Іх функція менавіта залатваць пашкоджанні ў стратум корнямі, выраўноўваючы яго паверхню. Прыклады, калі ўзнікае патрэба залатваць пашкоджванні і выкарыстоўваць эмаленты, наступныя. Калі, напрыклад, у памяшканні сухое паветра, калі ў памяшканні кураць, калі ультрафіялет свеціць на скуру пад сонейкам. Бо пратэіны падчас гэтых усіх мерапрыемстваў паміж карніяцытамі разбураюцца. Або калі вы скуру моеце сродкам адмысловым, тады таксама змываецца ліпідны слой эпідэрміса. Яго варта аднавіць. Як можаце ўжо здагадацца, эмаленты мусяць быць максімальна набліжанымі да складу стратум корнюма з яго ліпідным матрыксам, тлустымі кіслотамі, наднатуральнымі увільгатняльнымі фактарамі, а таксама цэрамідамі, скваланам і гэтак далей. Праз вось гэтую функцыю запаўнення пашкоджванняў, сухіх месцаў, гэтыя эмаленты лягчэйшы па тэкстуры ў параўнанні з аклюзівамі. Хаця бывае, што рэчыва з'яўляецца адначасова і аклюзівам, і эмалентам. Працоўныя конікі гэтай катэгорыі – цытыарылавы спірт, алейнавая кіслата, дыметыкон, іншыя оны-сіліконы, лінолевая кіслата, сіарынавая, алеінавая кіслата, капрылавы і капрынавыя трыгліцэрыды, ізапрапілмерыстат, алей жажаба, арганаалей, цэраміды, сквален, сквалан, алеі вінаградных костак, эфіры усялякія. Зноў жа пакіну ў апісанні гэтыя ўсе словы для хуткай даведкі. Да эмалентаў адносім усялякія алеі. Алей – гэта не асобны від увільгатняльніка, гэта бустер яго. Калі ваш увільгатняльны сродак агулам вас задавальняе, але прыйшлі часы стрэсу, холаду, недасыпа, спёкі і гэтак далей, калі вы адчуваеце, што скура сухаватая, добра дадаць алей асобна у звычайны увільгатняльны сродак. Проста вось так паміж далоні перамяшайце іх і папрыкладайце далоні да твару. Калі вы неафіт касметычных алеяў, бярыце нешта са сквалана. Лёд нікому не нашкодзіць, бо ў адрозненні ад алеяў раслінных, лёд – частка чалавечай скуры. Калі аклюзівы не патрабуюць адмысловых умоваў захавання, яны стабільныя, яны непалярныя, дык алеі лёгка акісляюцца і рэагуюць кіслародам паветра і патрабуюць належнага ўпакавання. Запечатаная, цёплая тара захоўваць таксама ў халодным памяшканні. Так вы даўжэй зможаце карыстацца сродкам на максімальнай карысці. Трэцяя і апошняя катэгорыя рэчываў, якія вы знойдзеце ў сродку для ўвільгатнення скуры. Увільгатняльнікі юмектанты. Яны па сваёй функцыі прыцягваюць ваду з дэрміса і звонкавага асяроддзя да эпідэрмісу. Яны як спонжыкі, толькі на малекулярным узроўні. Для таго, каб нейкай малекуле прывабіць і затрымаць побач з сабой малекул вады, ёй трэба стварыць так званую вадародную сувязь. Сярод юмектантаў – гіалуронавая кіслата, гіалуронат натрыя, глюканы, гліцерин, пантэнол, алантаін, пропіленгліколь, сербритол, мачавіна. Падсумоўваючы, увільгатняльнікі складаюцца з трох катэгорый рэчываў – эмаленты, аклюзівы, юмектанты. Эмаленты і аклюзівы звычайна раствараюцца ў алеі, юмектанты – у вадзе.
Аклюзівы шчыльныя цяжкія тлушчападобныя рэчывы, якія не даюць вадзе уцячы са скуры праз стварэнне гідрафобнаму бар'еру. Гумектанты лёгкія прыемныя рэчыва, якія прыцягваюць ваду знутры скуры і звонку, каб захаваць яе на паверхні скуры. А эмаленты алеепадобныя рэчыва, якія фіксуюць, залатваюць, разгладжваюць страту корню, каб праз дзіру ў ім не вылетала вада хутка. Усе гэтыя рэчывы, эмаленты, гумектанты, аклюзівы, у розных прапорцыях ствараюць безліч гелей, ласьёнаў, крэмаў, мазей, тканінных масачак і гэтых далей. Вось ёсць у вас кожная катэгорыя складнікаў. Жоўтыя аклюзівы, чырвоныя гумектанты, блакітныя эмаленты. Будзе ў складзе сродку шмат аклюзіваў, гэта будзе бальзам. Будзе гэта сродак багаты гумектантамі, лёгкі выльгатняючы гель ці тканінная масачка. Сродкі, якія неабходныя і самастойныя, маюць у складзе усе тры тыпы рэчываў. Для неабходных адносяцца крэм, ласьён, гель-крэм. Вось крэм. Тут большасць гумектантаў, але дастаткова і аклюзіваў і эмалентаў. Добры для сухой скуры. Зараз памяншаем колькасць аклюзіваў, змяняючы іх эмалентамі і гумектантамі. І вось у нас ужо ласьён. Ён больш пасуе нармальнай скуры. Яшчэ больш памяншаем колькасць аклюзіваў, а таксама эмалентаў за кошт дадавання гумектантаў. І ў нас атрымліваецца добры гель для тлустай скуры. Калі скура апынулася ў незвычайным стане, у сітуацыі, можна скарыстацца дадатковымі, але не самастойнымі сродкамі, з адным функцыяналам. Або адны гумектанты з іх здольнасцю фіксаваць ваду на паверхні, або аклюзівы з іх здольнасцю ствараць бар'ер, каб скура адпачнула, або эмаленты, каб разгладзіць паверхню скуры. Напрыклад, вось воды, тонікі, эсэнцыі, міцэлярныя флюіды, місты, тканінныя масткі, прапітаныя вадкасцю, ампулы, серумаў. Яны поўныя гумектантаў. Падыходзяць усім скурам, але асабліва пацешыцца тлустая. А вось бальзам, поўны аклюзіваў, дапаможа асобным участкам скуры з пашкоджаннямі або сухасцю. Калі ляцеце ў самалёце з нізкай вільготнасцю, або паехалі катацца на лыжах, як думаеце, які тып сродку лепей? Пры ўмове, што скура здаровая, вам няма сэнсу прыцягваць ваду гумектантамі або аднаўляць страту корню эмалентамі. Трэба проста не даць вільгаці пакінуць скуру. Аклюзівы, калі ж вы нічога гэтага не зрабілі і скура ўсё ж такі часткова стала сухой, пашкоджанай, спатрэбіцца выкарыстаць некалькі слаёў для ўвільгатнення. Спачатку выкарыстаць нешта з гумектантамі, высока ў складзе сродка. Гіалуронка, пантэнол, мачавіна. Потым усё гэта пакрыць бальзамам з аклюзівамі, высока ў спісе складнікаў. Напрыклад, мінеральны алей, вазелін, масла шыі і так далей. Але памятайма, што чым больш чулівая ваша скура, тым прасцей мусіць быць склад сродка. Натуральныя масла, экстракты – гэта не адзін тып малекул, не адна малекула. Гэта складаная камбінацыя. І яны часта выклікаюць скурныя рэакцыі. Спадзяюся, што гэта відэа дасць вам лепшае ўяўленне аб тым, як прачытаць спіс інгрэдыентаў вільгатняльніка. Чакаю вашы пытанні і ўражанні ў каментарах. Цісніце падабайкі. До сустрэчы!